Для Вольги Данілюк Брест пасля роднай Жабінкі другі па значнасці горад, таму абмінуць яго тысячагадовы юбілей мастачка проста не магла. 25 работ у акварэльнай тэхніцы расказваюць пра горад і яго жыхароў. Вдохновляет город. Город, который растет и который, не глядя на свой почтенный возраст, становится только моложе и краше. Это такой мой своеобразный вид города, ощущение города, его жизни, события, которые в нем происходят. Выстава інтэрактыўная. Пад кожнай карцінай ёсць QR-код. Прасканіраваўшы яго, можна перайсці па спасылцы і даведацца цікавыя звесткі пра Брэст, гістарычныя даведкі, вершы і песні або прагноз пагоды. Усё тое, што дапаможа спасцігнуць гледачам думкі мастачкі. Увесь час Вольга Данілюк шукае новыя спосабы самавыяўлення і не баіцца спрабаваць сябе ў розных тэхніках і напрамках. Алейны жывапіс, батык, мастацкі тэкстыль, аўтарская лялька. Але ж Брэст мастачка пабачыла менавіта ў акварэлі. Брест, он яркий, красочный, легкий, воздушный. И вот эти вот краски, они наилучшим образом отражают всю его вот такую вот воздушность, гостеприимность. За плячыма мастачкі 10 персанальных выстаў, дзве з якіх у Польшчы. Найбольшае задавальненне атрымлівае ад выстаў менавіта ў Брэсце. Тут жывуць людзі, якія дакладна ведаюць, творчасць Вольгі не штучная, яна ідзе з глыбіні яе душы. Я вижу, это новый этап в ее творчестве. В этих работах чувствуется особая легкость, живость, игра цвета, красок, которая очень приятна. И это настоящее мастерство. Те, кто занимается акварелью, они знают, что этого добиться не так уж и легко. Хорошие акварели, видна работоспособность художника, видно, что она трудится каждый день. Все виды Бреста узнаваемые, акварель легкая, восприимчивая зрителю. Захапіцца хараством палотна ў Вольгі Данілюк можна на працягу ўсяго верасня. Дзена Мішук, Сергій Мацвічук, тэлерадыёкампанія Брэст.